Сябры, мы з вами едем паглядзець адзін з самых атмасферных касцёлаў Беларусі, адзін з самых цікавых. Это ёсць вёска Дубок Астравецкага района недалёка ад мястэчка Гірвяты. Там служба адбываецца раз на год. Чаму? Тому што там такая глуша і людзей так мала, што фактычна уже, напэўна, няма в этом сэнсе. Вы знаете, я неяк памятаю, ехаў там машина, я не доехал, правда, туды за граз. Другі раз мне добрые люди туды возили. Ну и в конце концов, вы знаете, вот зараз я вырашыў поехать своей машиной, каб вам это показать. Вот еду и бачу, что колдыбаны, что бачу, что грязка, але постараюсь потихонечку по крыху ехать, постараюсь пробиться. Калі раптам не проб'юся машиной, где вылезу, хоть дойду, хоть добягу, доползу, але хочу вам показать, як это выглядае касцёл, як выглядае это место, як выглядае это не унікальная вёска. Едемте. Ну і вось, сябры, мы з вами прабіраемся праз кустоўе, праз нейкіх мызы на ўскрайку вёскі Дубок. І вот тут вот стаіць за ручаінай капліца. Касцёл Маці Божай нястомнай дапамогі. Святыня, которая зрубілі 100 гадоў таму назад. Вельмі атмасфернае место, вельмі прыгожае. Ходзьце. І мы з вами знаходзімся в вельмі прыгожым месцы, дзе 100 гадоў таму назад, а калі канкрэтней, у 1929 годзе мясцовыя жыхары зрубілі, паставілі вось гэту вот капліцу, гэты касцёл Маці Божай нястомнай дапамогі. Значит, фактычна тут быў приход у Жодзішках, это адсюль 20 километров, а уже на мясцовай локации была таксама своя святыня, был таксама той кут, где люди приходили помолиться Богу. Даўней тут у этом дубку был маёнтак Новасёлкі, то есть тут был двор, тут вёскі не было, але з часам тут люди поселиліся. Ну і чаму назва Дубок? Это зразумела, тому што каля гэтай капліцы і в этих ваколіцах ёсць вельмі вялікія грамадныя дубы. Один з таких гигантских дубов, который называют нават тысячелетний дуб, мы з вами побачым трошки пазней. Сябры, я ў поўным захапленні, потому что калі ты заходишь внутрь, тут такое адчуванне, знаете, что гісторыя застыла. Тут няма ні святла, тут няма ні мікрафонаў. Тут сапраўды вот як вот пабудавалі, зрабілі гэтую капліцу 100 гадоў таму назад, так яна да гэтых дзён і дайшла. А пад'ём на хоры тутака не праз нейкую такое, знаете, стацыянарнае нешта, а праз па лесніцы, як все равно ты лезеш на нейкую антресолю. Сябры, але знаете, тут залезці не штука, бо будзе спусціцца штука, там половину приступок поламана. Лечым легче. Вот тут якісь балясіны, баляски. И вот тут зверху можно уже бачыць саму святыню. Каля ўвахода ў касцёл злева і справа ёсць вельмі цікавыя прыклады дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Вот галова льва. Что это значит? Вот в Библии написано, что Христос ёсць лев з калена Іудзіна. Я так разумею, что гэтыя радкі яны паслужылі, так сказать, образом для стварэння гэтых вот барельефаў. Устае лагічнае пытанне, а чаму этот касцёльчык его не зачынілі за савецкім часам, не расцягнулі трасамі, не парезалі на дровы? Я так подозреваю, пытанне ёсць у тым, што мы з вами знаходзімся в Астравецкім раёне, а Астравецкі край ёсць адзін з самых каталіцкіх рэгіёнаў на тэрыторыі Беларусі. Так ёсць зараз і так заставалася і за савецкім часам. І шмат такіх, напрыклад, мястэчка, допустим, в Варнянах зачынілі касцёл, в Астравце один из касцёлаў зачынілі, але в гэтых вот ваколіцах шмат таких святыняў на рэгіёне яны працавалі весь савецкі час. Я так думаю, что и мясцовыя ўлады не хотели асабліва тут влазіць в эту тему, тым более, что бачыце, на ўзлеску, на ўскрайку сильно вока не рэжа, таму бачыце, і люди ставили свою святыню, таму яно дастаяла до наших часов фактично без зменаў. То есть мы с вами были внутри 100 гадоў гісторыі, и фактично вся эта история засталась на месте. Холера, тэпаю по балоче, жмякая под ногами, але
Знаете, есть дзеля чаго ісці. Кажуть, там за хатай будзе дуб, которому 1000 гадоў. Рушым, гости. Навогул мы з вами знаходзімся ў вельмі цікавым краі, таму што этот надвілейскі край, этот край над Віляй, это здаўна былі, знаете, мясціны, дзе былі вельмі моцныя паганскія языческія традыцыі. І яшчэ ў 1857 годзе, калі са сваёй экспедыцыяй справляўся граф Константин Тышкевич, ён в гэтых мясцінах, вот в гэтых ваколіцах, ён знайшоў вельмі шмат курганаў старадаўніх, а таксама знайшоў старыя капішчы. Яны былі даследаваныя ў 20 стагоддзі археолагамі. Яны, пра іх шмат пісалі. І знаете, як прыклад тых часоў паганскіх з'яўляецца этот гіганцкі дуб, его ўвогуле у даведніках называюць 1000гадовы дуб. Этот гіганцкі дуб з'яўляецца напамінам пра тыя часы, калі тут было панавала не хрысціянства, а яшчэ паганства, язычества. Еще в 16 стагоддзі король Жигемонт Август сказал, что у Вільні, яшчэ в сталіцы, яшчэ парасткі хрысціянства нармальнае, добрае. А як выйдзеш па-за Вільню, то там і дубы гэтыя росцяць векавыя, там і знічь паліць этот огонь вечны, там і пакланяецца там нейкім пяруну, пакрыўляецца і іншым богам. То есть вот гэта было на реально 16 стагоддзя. Я так подозреваю, что сляды гэтых паганскіх мясцінаў, яны ў гэтым краі ёсць, і конкретно вот тут у вёсцы Дубок за моей спиной просто гіганцкі грамадны дуб, пишет, что ему под 1000 гадоў. Слухайте, тут увогуле фантазія, калі вот рукой кранаешься за эту кору, за вот этот гигантский тут раздел, за эту текстуру, фактуру, то поверю, что ему сотни гадоў этому дубу.